Лошин, он тата Калошин. Починаем. Сегодня у нас маца. Пам'ятаєте, минулий год був такий ж самий малюнок. Зараз він трошки помінявся. Трохи надпис на ньому з'явився. І трошки він подрос. Маца расте у нас, да. Добре. Шолом алейхем, рабо Ісай. Meine Teuren, liebe Freund, Havertes und Haverin, Kolleges und Kollegankes, Jidenes und Jiden, Goetes und Goyim, wir seien noch da und heben on. Ich wünsch euch allem, Arenem, a kosher добавляю, ліхтикен, фрейлихен und мазалдикен Пейсах. Зичу я вам усім да щасливого, самого чистого, самого світлого, самого веселого свята Пейсах. И, конечно же, Зедзехавек, он вот Анойны, Камихая, Аганоя, он Афаргениген, он Шептнахес, он Луфт. Отрымливайте осолоду, приемность и все самое лепшее, что махчина. Ставьте перед собой, кто может каву, кто гарбату, кто шклянку кефиру. Альбо можно навод и бокал вина, я думаю, да. Кому як зручней. І, ну, таким, якби, нашим слоганом сьогоднішнім будуть ось гэтыя словы. Тут на івріце написано на маце, это сапраўдная маца, шмуры маца, это самая каштоўная, самая лепшая круглая маца, якая вырабляецца настолькі уже чыста, настолькі з адмысловай мукі, якую захоўваюць увесь год неверагодным чынам. Ну і ультраортодоксальныя наши, у тым ліку хасіды, яны абавязкова ядуць вот такую круглую шмуры мацы. И на ёй написано вот да Пейсах, кошер и весим, то есть весимхе, напевно, да, гэта радостный кошерное свято Пейсах. И вот наш слоган. Свято Пейсах символизует вызволение из египетского рабства, переход от темры до святла и национальное адраджение. Ну, это классичные слова, якія вот непосредственно, якби, три таких основных термина, якія акрэсліваюць поўным чынам вось гэта свята. Свята вельмі доўгае, да. Цэлы тыдзень. І, канешне ж, я не магу не пачаць наш с вами семінар сённяшні таксама з песні. І, калі ласка, класічная наша песня, мсціслаўская песня, з якой пачаўся весь наш ідзіш, наш беларускі, ўсёй маёй суполкі, усіх маіх сяброў і маім тым ліку. Яшчэ ў 1983-1984 годзе гэта пачалося. І Ривка Миркина, ад яе запісана гэта песня. Пейсах, Пейсах, Афраец, Год, Готунс, фун, Мицраим, Бафрайт, Парес, Гарц, из Мизмакис, Башмирт, Мейше, Готунс, Дамьяма, Ривергефир, Дос из Вейл, он Дос из Гид, Сезаме, Хаец, Озайна, Итаид, Дос из Вейл, он Дос из Гид, Сезаме, Хаец, Озайна, Ит, еще разок, Пейсах, Пейсах, Афраец, Год, Готунс, фун, Мицраим, Бафрайт, Парес, Гарц, из Мизмакис, Башмирт, Мейше, Готунс, Дамьяма, Ривергефир, Дос из Вейл, он Дос из Гид, Сезаме, Хаец, Озайна, Итаид, Дос из Вейл, он Дос из Гид, Сезаме, Хаец, Озайна, Ит. Перекладу, хто не зразумеў, наш ідыш, Пейсах, Пейсах, гэта вольны час. Бог нас вывел, вызваліў нават тут, Бафраін вызваліў нас таксама з таго самага Егіпту. І фараонова сэрца, памятаеце, там 10 караў такіх было на егіпцян, на ўсіх, за тое, што не адпускаў фараон. І вот якраз одно ягонае сэрца вось гэтымі балячкамі было ўсё пакрыта, да. І Майсей, Мейше нас перавёў праз мора. Мейше, Готунс, Дамьяма, Ривергефир. Пейсах,
freie Zeit, Gott hat uns von Mitzrayim befreit, Pares Herz ist mit Makis beschmiert, Meische hat uns dem Jammer übergeführt, das ist Weil und das ist Git, sie same Chaye zu sein, Ayit, das ist Weil und das ist Git, sie same Chaye zu sein, Ayit. Вибачаюсь, я ціле утро сьогодні мовчав, а вчора цілу ніч співав, тому от і сіпати, і хрипати, да, і пів не впускаю. Ну, добре, вибачайте, йдемо далі. І ось тая самая шмура мацы, конечно, это основный символ вось гэтага свята і успамін той дорогой далекой доўгай дороги з Египту у абітаваную зямлю, яка расцягнулася на 40 гадоў. І вось у гонар яе якраз вот столькі выселкаў. Гэта ёсць як бы прыказка такая, што Пэсах гэта цяжкое свята, але і радаснае свята. Цяжкое чаму? Таму што сапраўды трэба весь свой дом выдраіць, вычысціць і зрабіць усё самае найлепшае. Да. Напэўна, ну, учора я нават разам з вами, не разам з вами, а вечарам я паслухаў Марыну Мардухович, і каб нам не надта паўтарацца у адносінах да Пэсаху, я яе паслухаў, вот яна вельмі дакладна тлумачыла, як трэба ўсё чысціць, якое павінна быць, і як это все робіцца, да. Ну і вот шмура мацы, вот тая самая маца, якая вырабляецца вот самым чыстым чынам, яна, вот бачыце, якраз тут ляжыць, можна аблізвацца. І, дарэчы, яе вельмі моцна выпякаюць, і часам яна такая нават гаркаватая, як цяжкае жыццё было ў Егіпце. Ну, напэўна, таксама адмыслова гэта робіць, троху падпальваюць яе. І вот таксама учора Марына казала тое, што трэба класці на стол 3 лісты вось гэтай мацы. Чаму? Таму што гэта якраз і асноўныя сімвалы вось габрэйскага народу. Першую чаргу гэта коганы, гэта хто не ведае, гэта тыя самыя першыя святары, якія служылі ў Іерусалімскім храме. Лявіты, якія ім дапамагалі, прыслугоўвалі, вот все левіны, все джинсы, левайсы, гэта ўсё ад лявітаў. Все самае хорошае, самае смачнае, самае лепшае ідзе ад левіса, ад левайс па-ангельску кажуць, ад левітаў. І трэці ліст, пласт гэтай мацы, гэта якраз весь народ Ізраілю, все астатнія. І ўнізе вот напісана якраз адна з прыказак, ідышных прыказак, ідыш славіцца сваімі прыказкамі і прымаўкамі. І мацес он вайн мус зайн, шмальц он эйр, нит зэйр. Што віно і маца павінны быць абавязкова. А вось уже шмальц і яйкі, ну, як атрымаецца, у каго што атрымаецца. Ну, памятайце тую самую талерку, на якой гэта выкладаецца, там прысутнічае таксама і яйка. Далей ідзем, і яшчэ адзін прадукт, які ратаваў габрэяў, таму што менавіта маца выраблялася з той мукі з егіпецкай, якую паспелі габрэі нейкім чынам захапіць з сабою. І яна нейкі час ратавала габрэяў, не давала ім галадаваць. Дарэчы, вада ў іх весь час была, но пра воду, я спадзяюся, ну, па-рускі воду трэба казаць, а па-беларуску ваду. А пра ваду мы яшчэ пагаворым, да, пра Мір'ям узгадаем абавязкова. І тое, што вы бачыце, гэта якраз збіранне той самай манны нябеснай. Ніхто не ведае, што такое манна, адкуль яна сыпалася, якое гэта рэчыва. Ну, на нашых мовах яна падобна на манку, ну, вось пшанічную, але гэта не манка. Усе абвяргаюць, усе крыніцы, якія пішуць пра гэта. Вот. Але вот такі цуд адбываўся. Гадаюць, там прыдумваюць нейкія расліны, нейкія там нешта там, вот нейкі сок выдзяляецца з нейкіх раслін нібыта, і вот у умовах той самай пустэльні, той гарачыні, спекі, то яна нібыта можа ператварацца ў нешта. Ну, не будзем гадаць, не будзем шукаць, але было, што было, то было. І вот што дзіўна, тое, што якраз у хрысціянскім мастацтве, вот пэўныя часы, асабліва 15, 16, 17 стагоддзя, дастаткова шмат сюжэтаў, калі, ну, безумоўна,
значна больш у тыя часы адыгравала у хрысціянстве, хрысціянскай культуры стары запавет, тая самая Тора і той самы Танах, цалкам усе кнігі. На жаль, зараз значна менш. І тым не менш, вось якраз асабліва італьянцы, безумоўна, галандцы, фламандцы, вот тры гэтыя групы вялікія. Ну, напэўна, немцаў таксама можна знайсці вот тое мастацтва гэтага, ну, позняга, не толькі не позняга, ранняга рэнесансу і позняга рэнесансу. Яны вельмі часта во гэты сюжэт якраз, адзін з іх, гэтых мастакоў, фламандскі мастак, вельмі цікавы, і гэта фрагмент, не фрагмент, а гэта адна частка. Ёсць такі вялікі алтар, даецца 5 у ім карцін прысутнічае. Вот адна з іх якраз прысвечана, яшчэ адну мы ўбачым трошку пазней. Гэта Дірк Боўц, але Бауц яго па-рознаму вымаўляюць. Я, на жаль, не валодаю фламандскімі мовамі, і ну, Фландрыя зараз, наколькі я разумею, гэта тэрыторыя Бельгіі, і гэта 15 век, ранейшы, да? І вот якраз гэты сюжэт збірання мацы, ён прысутнічае на гэтай карціне. Змрочны. Нават у версіі там Бог, бачыце, сярод аблокаў, сярод хмараў выглянуў нейкі промень сонца, і там, безумоўна, тая рука, длань боска, якая пасыпае гэтай вот. Тут вот яшчэ адна карціна, гэта італьянскі мастак, да, Цінторетто, Якопо Робусці, ягоны сапраўдны Цінторетто, ягонае празванне. Італьянцы вельмі любілі прозвішчы такі даваць на іменні сваім мастакам. І венецыянскі, мне вельмі дорага Венецыя, таму што мне надарылася там вучыцца ў гэтым горадзе, і шмат сяброў італьянцаў у мяне ёсць вельмі блізкіх, і таму я, ну, як бы ў сэрцы маім часткова я таксама італьянец. І вот гэта ўсё я бачу на ўласныя вочы. Вельмі шмат храмаў у Венецыі размалявана гэтым мастаком. Ён быў незвычайна, ну, не хочацца казаць такое слово, як пладавіты, но іншага няма, але творчасць ягоная бязмерная. Вельмі хутка рабіў, вялікія, проста гіганцкія столі распісваў, і, ну, разам, конечно, са сваімі вучнямі і з нейкай сваёй майстэрняй. Вот. І наколькі гэта ўжо пазнейшы час, безумоўна, гэта 16 стагоддзе, канец 16 стагоддзя, і наколькі вот адрозніваецца ціхае фламандскае жыццё ад бурнага такой экстатычнага, тэмпераментнага вось мастака, як Тінторетто. Вот тут все такое перакручанае, все такое ракурсы, перспектывы. Вось, і з неба літаральным чынам падае, сыплецца тая самая маца. Не маца, прабачце, манна. Збіранне манны нябеснай. Ідзем далей з вами, і, канешне ж, асноўным рытуалам гэтага свята Пэсаха з'яўляецца, канешне, сейдер. Мы будем на идише казаць. Седер кажуць зараз сучасныя ізраільцяне на сучасным іўрыце, а на идише сейдер. І, безумоўна, улічваючы тое, што ад таго свята, не свята, а тых падзеяў егіпецкіх прайшло, напэўна, 3500 год, это столькі 35 стагоддзяў прайшло, то, безумоўна, рытуал гэты, канешне, меў магчымасць нейкім чынам змяняцца. І вот таксама вельмі цікава, вельмі інтарэсна тое, што вот дадзеным выпадку гэта габрэйскі мастак намаляваў. Гэта, дарэчы, адна з пэсахавых агодаў, так званых. Ну, мы з вами мінулы раз сказалі, два слова я яшчэ скажу, хто не чуў, тое, што гада гэта адзін з варыянтаў як бы народнай, ну, спачатку народнай, пасля гэта стала афіцыйнай, як бы магчымасцю вот занатоўваць, запісваць і прадстаўляць публіцы і непасрэдна чытачам вось той пласт той самай рэлігійнай, некананізаванай літаратуры. Гэта, канешне ж, легенды, гэта гісторыі, гэта паданні, гэта казкі, гэта і прыказкі, прымаўкі, і нейкія байкі, фражкі, ну, все, што звязана вакол. То есть ёсць некія кананізаваныя кнігі, безумоўна, якія Тора, напрыклад, там Танах і гэтак далей, Талмуд.
А вось гэта частка якраз як бы народнай, ну умоўна кажучы, народнай літаратуры, таму што не зусім яна народная, пісалі гэта, канешне, і людзі адукаваныя і, безумоўна, якія атрымалі вышэйшую адукацыю, рэлігійную у тым ліку. І вот якраз адна з гэтых агодаў, сёння мы з вами пагаворым пра 2 гады, вельмі унікальныя, дзіўныя і адны з самых старэйшых, якім 800 гадоў на сённяшні дзень. Яны былі зроблены 700 гадоў таму назад, пачатку 14 стагоддзя. А гэта пазнейшае, гэта ўжо 18 стагоддзя, гэта зроблена ў Копенгагене, ў Даніі, але чамусьці яна завецца Дармштадтская агада. Напэўна, яна знаходзіцца у нямецкім горадзе Дармштадт, таму што зараз так атрымліваецца, што кнігі, якія захоўваюцца ў пэўнай бібліятэцы альбо ў пэўнай нейкім зборы у нейкай калекцыі музейнай, яны часта называюцца менавіта якраз по назову гэтага горада, дзе яны знаходзяцца, а не там, дзе зроблены. Мне падаецца, все ж таки лепш было б называць, канешне, безумоўна. Напрыклад, ёсць Сараевская гада, якая ніякае дачынення да Сараева не мае, яна паходзіць з Гішпаніі, хутчэй за ўсё, з Каталоніі. Сёння пагаворым пра адну з каталонскіх. Да, дарэчы, будуць у нас сёння 2 гады я ўзяў. Чаму? Таму што, па-першае, яны самыя старэйшыя, па-другое, яны адна зроблена сефардамі, а другая зроблена якраз хасідамі. Ой, прабачце, ашкеназамі. Ну, хасіды ж ёсць ашкеназы, да. І вот тое, што вы зараз бачыце, гэта якраз седер, той самы седер, сапраўдны рытуал і стары рытуал, гэта яшчэ біблейскі рытуал, калі, канешне ж, не так, як зараз талерка гэта ставілася на стол, а зусім па-іншаму. Гэта асноўная была ахвяра паднашэння, тут таго самага овна, авечку тую, баранчыка таго рэзалі, і кожным нейкім чынам павінны быў атрымаць гэты кавалак гэтай ахвяры. І зараз засталося толькі уже ад адной косткі дастаткова абглоданай. Але старыя мастакі, яны якраз малявалі. Нарэч, не толькі габрэйскі, але таксама і хрысціянскі. Якраз гэту сітуацыю вы бачыце. Больш таго, унізу сам з левага боку напісана Гамікдыш. Бейс Гамікдыш гэта якраз той самый Иерусалимский храм. То есть ситуация, якая показана тут, это не просто ахвярапрынашэнне, не просто Пейсах у хаце, у доме, а менавіта ў тым самым Иерусалимскім храме намаляваны у 18 стагоддзе. Больш таго, ёсць яшчэ і імя мастака захавалася, таму што ўжо ў 18 годзе, напэўна, падпісана гэта гада была Егуда Лейб бен Элія Гакоэн з Копенгагена. Ён працаваў і жыў у Копенгагене. Это Данія, дарэчы, да. Дармштадт гэта Германія. І некалькі варыянтаў мы з вами паглядзім. Ізноў Дирк Боутс, той самы, які быў папярэдні, да, з збіраннем мацы, фламандскі мастак. І яшчэ на гэтым жа алтары адна з карцін, гэта якраз той самы Пейсах. Нават бачыце, тут яны стоячы стаяць. І ў першай карціне, і варыянце, і ў другім варыянце яны стоячы гэта робяць, ахвяра паднашэння. На стале бачыце, галоўная ежа, гэта менавіта тая самая авечка, да, зразумела. Дирк Боутс, хороший мастак, по-моему, да. І прыемна тое, што старая хрысціянская культура як бы абсалютна аднолькава ставілася і добрым сэнсе ставілася да габрэйскай культуры і менавіта да габрэйскай спадчыны, да той самай Торы і да Танаху. І яшчэ адзін мастак, трошку пазнейшы, уже той быў 15 стагоддзя, гэта 16 стагоддзя, але таксама ён з гэтага краю, фламандскі мастак, Гейбрехт Бейкелар. І такая ж самая сітуацыя, але проста чым яна ўжо розніца, тым, што у папярэдніх звычайна гэта былі кампанія амаль што цалкам мужчынская. То на гэтай карціне намаляваны якраз нават дзеці і жанчыны ўсе разам, то есть это ўжо сямейная справа. Але гледзячы, канешне, зноў жа па тым самым акаленні гэтай карціны, тым фоне, на фоне там таксама вялікія калоны нейкія, і, безумоўна, таксама, напэўна, хутчэй за ўсё храмавая сітуацыя. І зноў жа, это Иерусалимскі храм намаляваны, да.
Дарэчы, написано Эксодус павінна быць, гэта выйсце. Гэта кніга выйсця, да. Зыходу, па-беларуску, напэўна, трэба казаць зыходу. Кніга зыходу. І больш пазнейшы час, народнае мастацтва, ну, так званае аматарскае, это не зусім, конечно, не аматарскае, это выдатны твор мастацкі, выдатна зроблены, выдатна намаляваны, той самы сейдар, дзе, ну, дастаткова сціпла, да, бачыце, на стале маца, толькі кубкі віна яны трымаюць, памятаеце, што трэба арбекойсис, што такое арбекойсис, гэта 4 кубкі віна трэба выпіць, на ідышы я вам кажу. Кубкі яны трымаюць у руцэ, і вот агада сама адкрыта, і маца ляжыць, 3, дарэчы, ліста ляжыць, вот тое, што я вам казаў якраз пра гэта. І што цікава, што гэта якраз сітуацыя Сейдер Пейсах, Арбоя Бонім. Арбоя Бонім гэта 4 сыны. Вот якраз за сталом сядзяць 4 сыны і бацька. А вот, жанчына, жонка, напэўна, бацькі, яна падносіць нешта, там нешта нясе смачнае мацу. І яшчэ адзін нейкі прыслугацік, што з левага боку, ён, напэўна, віно разлівае. Ну, вот Марына учора вельмі добра вам распавяла пра гэтых сыноў, падрабязна, што чым яны сімвалізуюцца, і прабачце. Арбоя Бонім на ідышы гэта завецца, Арбоя Бонім. Яшчэ адзін варыянт, гэта тая самая дармштадтская агада, тое, што я вам паказваў трошку раней, і пра сам сейдар. Гэта яшчэ адзін сейдар, гэта ўжо, безумоўна, не ў храмы, а ўжо хатні. І тут якраз вот бачыце, што цікава, што добра. Ну, па-першае, конечно, зусім іншая атмасфера, зусім па-іншаму яны трымаюць бакалы, зусім і па-іншаму себе паводзім, там дзіця пазяхае альбо спіць. І, ну, зусім іншыя манеры ў людзей, гэта ўжо такое позняе барока. Але што цікава, што гэты тэкст, вот это гады, ён, конечно ж, пісаўся на арамейскіх і на старажытна-габрэйскай мове. Але вот под самой карцінкай напісана на ідышы. Рабой Сай напісана. Памятаеце, я да вас кожны раз звяртаюся, Рабой Сай, гэта вот паважаны такі зварот, ну, як па-беларуску будзе, то есть, напэўна, будуць спадары, спадарства, то і на ідышы Рабой Сай Мирвелн Бенчен, мы будем благословлять, молиться, будем молиться, да, мы будем благословлять. Ну, ведаеце, што ў габрэйскай культуры абавязкова кожны крок ён мае сваё благословенне і на віно, і на ежу, і на мацу, і на святло, і на все, кожны крок жыццёвы. Все дзякуючы Богу. Яшчэ раз, Рабой Сай Мирвелн Бенчен, дарэчы, напісана па-нямецку, Вілн, ну, зараз у сучасным ідышы гаворыцца Вэлн. Рабой Сай Мирвелн Бенчен. Дарэчы, Бенчен, вот рэдкае вельмі слова, яно не з нямецкай мовы запазычана і не са славянскіх моваў, яно пазычана альбо з французскай, альбо стараітальянскай мовы, бенедикары на латыні гэта гучыць, гэта вот якраз маліцца, бенедикары. Бенчен ператварылася ў ідышы. Ну і, конечно ж, як нам абысцісь без нашага любимага земляка, без Марка Захаровича Шагала. І вот 2 карціны я яго прадставіў. Якраз тут вот ёсць гістарычны якраз сейдар, і сейдар, які вот ўжо пазнейшы сучас, 2 карціны, 31 годзе ён адну намаляваў, вот якраз старэйшы варыянт, калі мужчыны сядзяць за сталом, і вот той барашек у іх на стале, на талерцы, ахвяра паднашэння, ангел з мечам, бачыце ў версіі, пролятае ангел смерці, Шагал не абыходзіўся без анёлаў смерці. А справа зусім сямейная сітуацыя, сядзяць дзеці, напэўна, 4 сына, вот там, а спераду жонка сядзіць, і сам Рэбе чытае, бацька, да, чытае тую самую агаду. Ну і на стале ўсё прысутнічае, у тым ліку віно.
І самае галоўнае, што ўнізе на падлозе ляжыць сабака. Ну, ёсць прыказка ідышная, тое, што калі у габрэя бывае сабака, калі гэта яўрэй не яўрэй, альбо сабака не сабака. Ну, вот тут дадзена, ну, Марк Захарович сабе дазваляў розныя жарты, і яму во ўсё можна. Дзякуй Богу. Ён быў пад Божьей дланню, мастак, таму і пражыў амаль 100 гадоў. І вот мы, дарэчы, нарэшце прыйшлі да той самай гады, якую я вам прапанаваў сёння паглядзець. Адна з іх, да, гэта самая, напэўна, старэйшая, якая захавалася, якая была зроблена ручкамі мастака і, напэўна, габрэйскага мастака. І больш таго, яна самая кашэрная гада. Чаму? Таму што вы бачыце, вось тут такія дзве асобы справа і злева, і яны нібыта людзі, у іх ногі ёсць рукі, яны нешта бяруць, нешта робяць, але галовы іх няма, у іх птушыныя галовы. І я сёння раніцай спрабаваў знайсці, адкуль вось у габрэі взялі гэтых галовы, і все ж таки, якой культуры было такое, што, ну, вы ж ведаеце, напэўна, там всякие грэцкія мінатаўры, там все такія жывёлы, да, коні чалавекі, там быкі чалавекі розныя, гэта все было. Але вот птушкі чалавекі, гэта вельмі дастаткова рэдкая з'ява. Ну, анёлы то ёсць, але не з крыламі, але каб галовы былі птушыны, звычайна галовы чалавечыя, а ўжо все астатняе цела як бы птушынае ці якое-небудзь яшчэ. А тут бачыце вось такі парадокс. Ну, па-першае, гэта, конечно, тлумачыцца ўсё вось тым, ну, во всякім разе все мастацтвазнаўцы, і я таксама схіляюся да гэтага, тое, што менавіта вот забарона, так як вельмі строгая забарона на маляванне чалавечай асобы, не зрабі сабе куміра. Вось гэтая Тора вельмі строга да гэтага падыходзіць. І, безумоўна, гэта паўплывала на гэта, што гэта все ж такі не людзі, гэта нейкія, да, птушыныя асобы. Але, хутчэй за ўсё, канешне, тут такое спалучэнне з Егіптам. Аказваецца, ну, і вы, канешне, ведаеце, што там такія богі егіпецкія, як, напрыклад, Гор альбо Тот, яны мелі птушыныя галовы. Вот тыя іерогліфы егіпецкія, якіх захавалася вельмі шмат на сценах розных грабніц фараонаўскіх, то там вельмі часта прысутнічае. Больш таго, сам Бог Ра, Бог Сонца, ён таксама вельмі часта ў явах меў птушыную галаву, альбо там ібіса, альбо сокала, яны мяняліся у залежнасці ад рознага бога, розныя птушкі. Ну і тут, бачыце, такое ідзе зліянне, зноў жа, Егіпет, сышлі з Егіпта, всі мусілі памерці за 40 гадоў, каб ні адзін раб не змог увайсці ў святую зямлю. Але вот все ж таки некую культуру яны принесли. И вот хотя бы эту, да, птушиную у свою пераняли тую спадчыну егіпецкую. И то, что вы бачите, дарэчы, это той самый сюжет, про які мы только что с вами говорили. Это манна небесная. Вот бачите, с неба такая хмара, подобная на пилу, шэра-зялёная, и две руки зяе. Якраз благословляючыя рукі, гэта рытуальная такая знак вельмі істотны для ўсіх каганаў, для якраз тых, якія мелі права благословляць увесь народ ізраільскіх. І яны трымаюць якраз, ну, я думаю, што мацуну, але хутчэй за ўсё гэта манна нябесная, сыпецца з неба, і вось дзве габрэйкі якраз, альбо габрэй, габрэйка, тут цяжка сказаць, яны якраз збіраюць эту манну у гэтай самай пустэльні. І вот як выглядае сама гэтая гада. І што цікава, што гэтая гада нейкім цудам, канешне, захавалася, што абсалютна незвычайна для нас, тое, што больш таго мастак, які маляваў, на жаль, канешне ж, невядомы, але вот тое стаўленне да маста, ну, я не ведаю, і, канешне ж, не было ніякай адукацыі мастацкай, не пераймаліся габрэі, безумоўна, адукацыя была толькі адна, рэлігійная, хедер і ешыва, нічога іншага быць не магло, але тым не менш, напэўна, нейкія, ну, я не ведаю, адносіны нейкія агульначалавечыя
бо жылі ў атачэнні часцей за ўсё. Дарэчы, гэта, ну, вы ж зразумелі, што гэта германская, нямецкая гада. У атачэнні, канешне, хрысціян у першую чаргу, ну, безумоўна, і прысутнічала некая частка, вот, напрыклад, вельмі добрыя былі стасункі ў сярэднявеччы паміж Гішпаніяй і Германіяй і Францыяй. А ў Гішпаніі вялікая колькасць была, безумоўна, вось таго мусульманскага насельніцтва, той Асманскай імперіі. І вот гэтыя кантакты былі вельмі нармальнымі, вельмі якраз, ну, нейкі гандаль увесь час існаваў, дапамагаў людзям мець нейкія стасункі. Тым не менш, да. І, безумоўна, вось гэты ўхіл мастацкі, вось, якраз, ну, тое, што пераймаліся адзін у аднаго, і габрэйскія мастакі, напэўна, бачылі, не мастакі, а проста людзі, якія нейкім чынам былі здольныя маляваць. Яны бачылі, безумоўна, тое ж вось арабскае мастацтва, вось тую віціватыя ўсе гэтыя вязі, ўсе гэтыя незвычайная арнаментальнасць, бо ў мусульман таксама прынята больш нават строга, чым у габрэяў, маляванне людзей і асобаў чалавечага вобліку. І вот якраз, ну, і больш таго, канешне, розныя часы, і сярэднявечча, і якраз часы рэнесансу, адраджэння, вялікая колькасць хрысціянскіх мастакоў, все гэта бачылі, габрэі гэтым чынам нейкім бачылі, і вот нейкае запазычанне, безумоўна, яно існавала, і нейкая супольная праца, супольнае навучанне, яно якраз прыносіла такія вось якраз плады. На жаль, вот унізе маленечкія надта малюнкі, цяжка зразумець сэнс, там бачна нейкі стол, і, ну, тым не менш, але нейкія фрагменты мы маем, паглядзім, вельмі ж не шмат, дарэчы, пра гэтую гаду ёсць матэрыялаў і маляваных знайсці, но тым не менш, вот адзін з гэтых лістоў, разварот такі двайны, больш таго, яна нават сшыта, я не ведаю, ці была яна сшытага спачатку, у 13 стагоддзі, та кніга, часцей за ўсё, больш таго, гэта сапраўдны пергамен, гэта целячая шкура, гэта як Тора зроблена, гэтыя кнігі, і адну і другую, тую, што мы з вами яшчэ адну бачым сёння, яна таксама зроблена целячая, гэта не папера, хоць папера ўжо ў той час існавала, канешне. І вот унізе бачыце якраз менавіта гэты рытуал, які пераклікаецца з самым пачаткам нашага сёння семінару, гэта якраз шмуры-мацы, тая самая шмуры-мацы, просто весь працэс, бачыце, вот у печы ўстаўляецца таксама на лапаце, на драўлянай лапаце, выпякаецца маца, і вот уже гатовую нясуць, вот, і што дзіўна, што все гэтыя птушкі таксама, вот, носяць што ў іх на галаве. Это, ну, як можна адрозніць жанчыну ад мужчыны. Тое, што ў іх на галаве такія дзіўныя капелюшы, якія былі прыняты ў сярэднявеччы. Яны падобны на нейкіх марсіянаў больш, чым на габрэяў. Но тым не менш, вот такія, бачыце, больш на нейкую юлу яны падобныя. Вот, але ў той час гэта было норма, яно насілася. Яны ўсе мужчыны якраз у гэтых, прычым заўважце, што жанчыны не выпекалі мацы. Гэта все чыста мужская праца. Тут можна спрачацца, хто большы кулінар, жанчыны ці мужчыны. Фрагменты, паглядзім некаторыя фрагменты. Дарэчы, вот, дзякуючы вось гэтым галовам птушыным, так і называюць афіцыйны назоў гэтая гады, птушыная гада. Германія каля 1300 года прыблізна зроблена. Зараз яна знаходзіцца ў Іерусаліме, у Германіі, хто быў там, альбо можа мець магчымасць паглядзець музей Ізраілю, адзін з самых цікавейшых музеяў свету, то якраз менавіта там яна і знаходзіцца. Не ведаю, ці рэпрэзентуецца яна, ну, напэўна, хаця бы, канешне, нейкія копіі, магчыма, ілюстрацыі выстаўляюцца. І вот, бачыце, дарэчы, сам відно, як рабілася, гэта яшчэ падрыхтоўка, гэта не выпечаная маца, а менавіта якраз падрыхтоўка, калі маца раскатывалася, і вот зараз гэта пракатваюць нейкія такія колцы, адмысловыя, ну, некаторыя робяць просто такімі, як вострай, загостранай палачкай гэта робяць, а вот тут, бачыце, у іх такая прылада была такая, не ведаю, што гэта такое, з чаго зроблена, але вот, да... Яна адразу давала некалькі. Ну, вот яно і відно, па іх мне, трайны такі зубчык давала, да, як сляды некай жывёлы. І вот яшчэ адзін фрагмент, да, крупным планам.
Ну, незвычайная, да, бачыце, незвычайная абсолютная вещь, не характерная, тое, што яно не пашырылася, не магчыма, яно і было больш, конечно, на жаль, пасля вялікіх пагромаў, начинаючы з 14, 15, 16 стагоддзя, ну і до 20-го. І, конечно, вялікая колькасць кніг у тых самых генізах звычайна захоўваліся старыя самыя кнігі. Дарэчы, некаторыя агоды былі знойдзены менавіта там. Генізах это такая адмысловая пакой у сінагозе, у якім захоўваюцца старыя кнігі, якія ўжо непрыдатныя для рытуалу рэлігійнага. І яшчэ одна картинка, вот якраз з правага боку ўнізе тое, што вы бачылі, гэта збіранне мацы. Тут, бачыце, малюнкі зроблены не на цэлы ліст, а яны проста ўнізе альбо збоку акаляюць вакол непасрэдна тэксту. Тэкст тут мае, канешне, перадусім якраз самую галоўную функцыю выконвае. А малюнкі як бы проста растлумачваюць не для пісьменных людзей. Ну і канешне, для асалоды мастака. А з левага часткі зараз мы паглядзім больш крупнейшы фрагмент. Наколькі я разумею, гэта якраз сюжэт перадачы, бо там у самым версе, калі бачыце, там таксама рука Гасподняя, яна перадае хутчэй за ўсё Майсею скрыжалі. Вось тая гара Сінай, на якой ён стаіць, да Гар напісана, дарэчы, Гар таксама это гара на іўрыце. І ўнізе ўжо бачыце вот той самы Майсей у чырвонай сукенцы, ён перадае ўжо не двое скрыжалі, а там уже цэлы 5 штук уже ў яго набралося, памножылася. Ну, Божай волі чаго не зробіш. І не зразумела, што там вот козёл скача, і ну, хутчэй за ўсё ён нейкі вот звязаны таксама з ахвяраваннем. І чаму яго палкай гоняць, так незразумела. Не ўнізе малюнак такі. Вельмі цяжка, конечно, тлумачыць вось нейкія сюжэтныя лініі гэтых малюнкаў і гэтых карцін, таму што, конечно, прайшло 7 стагоддзяў, а за гэты час цалкам мяняецца вся культура і все разуменне. Але вот што прыемна, тое, што было зроблена, я не ведаю дакладна калі, тут не напісана, але напісана, што гэта кніжка, выдадзена кніжка, безумоўна, я не бачыў гэтай кніжкі не знайсці, напэўна, яе можна купіць праз нейкі інтэрнэт. Яна была выдадзена, то есть, ну, канешне, гэта факсімільная копія, ну, дарэчы, вот тыя малюнкі, якія мы бачым, яны не факсімільныя, яны проста ўжо, як бы, стылізаваныя пад гэты стыль, сучасным мастаком зроблены. Ну, я спадзяюся, што сама ў сярэдзіне, у самой кнізе, канешне, гэтыя копіі, дзякуй Богу, канешне, гэта зацікаўленым людзям гэта можна набыць, і гэта кніга, яна пайшла ў жыццё цяперашняе, нягледзячы на 700 гадоў яе доўга жыцця. І другая, першая мы з вами паглядзелі гаду, другая гада, яна істотна, вельмі істотна адрозніваецца. Першая была у нас ашкеназійская, зроблена ў Германіі, другая вялікая школа гішпанская, нават не гішпанская, каталонская, яны самі кажуць каталунцы, здаецца, Каталунія пішуць. І каталонцы гэта, канешне, Барселона, дастаткова даступнае зараз для нас месца адпачынку, вялікая колькасць беларусаў прайшло праз Барселону, і нават мае кватэру мае знаёмыя, я ведаю, да, мастак таксама, адзін з мастакоў беларускіх мае там жытло. І вот як вельмі цікава тое, што вот тая культура сефардаў, сефардская культура, багацейшая культура, таму што сапраўды в Іспаніі абрэі разам з арабамі, таму што арабская, ну, все эти альгамбры, ведаеце, да, все гэтыя асабліва паморскія гарады, яны былі вельмі доўгі час пад уладаннем арабаў, асманаў. І, канешне, велічайшы ўплыў, асабліва на архітэктуру, на мастацтва, на кнігадрукаванне. Больш таго, у той час арабы былі в першую чаргу проста носьбіты. Вось той, ну, вы ж ведаеце, што, напрыклад, арабскія лічбы да гэтага часу мы імі карыстаемся. Ёсць лацінскія, якія нібыта лічацца нязручнымі, а арабскія прынялі, увесь свет прыняў іх, да. І арабы ў той час было вялікая колькасць навукоўцаў. І, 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 і,
І, канешне, без гэтага ўплыву не абышлося. Ну і, канешне ж, безумоўна, хрысціянская культура, таму што ну, багацейшая краіна, яны ж да, мелі па ўсім свеце калоніі, Гішпанія, вся Амерыка, все гэта было нарабаванае, золата і багаццем. І все гэта, канешне, прыносіла вялікую магчымасць, і больш таго, вялікі ўклад у мецэнацтва, безумоўна, было у мастацтве, у літаратуры. І вот гэтая гада, яна так і завецца, голденыя гагоды. Голденыя гагоды, значыцца, залатая гада. Чаму? Таму што вот фон усіх гэтых малюнкаў, якія вы бачыце, і тут уже малюнкі зроблены на цэлую старонку. Ну, тэкст асобна ідзе, а малюнкі асобна ідуць. Яны як бы паперадзе ідуць, перад тэкстам ідуць. Цэлы зборнік такі малюнкаў. Вельмі шмат іх, там, наколькі я не памыляюся, 98 ці што малюнкаў. І все фоны гэтых малюнкаў, яны залатыя. Прычым не проста залатыя, а менавіта гэта такая інкрустацыя, гэта як бы, ну, ювелірнае мастацтва проста. Гэта сапраўды рабілі ўжо не аматары, мастакі, а менавіта некія ювеліры, гэта мастакі, якія сапраўды валодалі вышэйшым майстэрствам мастацкім. Ну і, безумоўна, гэта гада лічыцца адной з самых прыгожых, самых знакамітых, самых вядомых. Больш таго, яна знаходзіцца ў Брытаніі, і брытанцы, канешне ж, здолелі нават ужо ў 70-м годзе. Вось тут напісана, што гэта Грамне прэс, гэта выдавецтва, і было зроблена 520 копій. Ну, каб гэта не станавілася такім як бы агульна даступным рэчывам, гэта все ж таки было зроблена, канешне, па самым лепшых друкарскіх магчымасцях, канешне. І была зроблена вось такая 520, чамусьці такую лічбу не ведаю, взяли копіі. Тое, што вы бачыце, гэта менавіта не арыгінал, гэта копія. Ну, зразумела, што гэта зроблена вось пры максімальнай магчымасці. Хаця ў 70-м годзе, канешне, яшчэ не было тых магчымасцей, якія ёсць зараз. Тым не менш, кніга выдадзена. Больш таго, яна ёсць на аўкцыёне, яе можна набыць. Наколькі я паглядзеў, калі хто хоча зрабіць падарунак нашай бібліятэцы, у якой я таксама супрацоўнічаю вельмі моцна ў нашым МІОДзе, мінскім еврейскім абшчынным доме, наша еврейская бібліятэка. І хто хоча набыць яе, то максімальная цана, наколькі я зразумеў, нешта 7000 еўра яна каштуе. Да. Ну, там нешта рознае, да. Ну, это ж аукцыённыя, да, цэны. Таму я не люблю называць цэны, но тут як бы пажартаваць трошку хочацца. Свята, тым не менш. Зараз мы з вами трошку пагаворым пра тыя сюжэты, пра тыя магчымасці, якія тут, дарэчы, вельмі цікава, тое, што тут не толькі сюжэты, якія, не толькі гісторыя вот той зыходу, таго выйсця з Егіпту, другой кнігі Торы, але і першая кніга «Быццё», яна таксама праілюстравана амаль што цалкам. І вот гэта незвычайна, ну, улічваючы тое, што ўсё ж такі гэта рарытэтная кніга, і ўсё ж такі даступнасць ілюстрацыі, канешне, зусім значна меншая, можа нейкі там 10% ад усіх тое, што я змог знайсці ў розных крыніцах. Но тым не менш, давайте паглядзім. Добра, да. Дарэчы, вот можна нават адразу бачыць тое, што перад вами гэта якраз быццё, гэта якраз вот з правага боку, справа налева, дарэчы, глядзіцца. Правы ліст гэта першы, а левы гэта ўжо другі. І самі ілюстрацыі ідуць зверху ўніз і справа налева. І якраз гэта гісторыя Адама і Евы, наколькі я бачу, бачыце, тут і выгнанне з раю ёсць, і тут і якраз пакушэнне, вот той змей ёсць, і яблычак тут ёсць. І больш таго, здаецца, ўнізе гэта хутчэй за ўсё Ноев каўчэг, з правага боку мы з вами глядзім. Ось. А з левага боку гэта ўжо Егіпет, гэта ўжо вот, больш таго, не толькі Егіпет, а Вавілонская вежа, спачатку версія, другая карцінка, першая я не ведаю, справа, а з лева версія гэта Вавілонская вежа. А ніжэй вот там на троне сядзіць фараон. І дастаткова шмат якраз малюнкаў з фараонам. Далей мы з вами паглядзім, пабачым. Цяжка, канешне, разгледзець все гэтыя, трэба вельмі добра ведаць, канешне, Тору, трэба правучыцца ў Хедеры і ў Ешыі. Мне гэта не надарылася.
Таму мои веды, конечно, не зусім глыбокія. Тым не менш, вот, як бы, гэта все можна глядзець і разглядаць. Яшчэ одна сторонка. Рукапіс з'яўляецца самым раннім прыкладам ілюстраванай іспанскай агады. І я вам сказаў, што была цэлая школа, цэлы шэраг агод, ну не ў такім, як бы, у такой выдатнай якасці, як гэта брытанская агада, але іншыя фрагменты ёсць з розных, тое, што я вам называў, Сараеўская агада таксама, і шэраг яшчэ цэлых шэраг гэтых агод, гэтых кніжак, фрагменты гэтых кніжак, лісты асобныя гэтых кніжак, яны захаваліся, і менавіта яны, ну, вельмі лёгка пазнаюцца, адкуль яны паходзяць, менавіта вот з той самай, з рэгіёну Барселоны, хутчэй з самой Барселоны, з той самай Каталоніі. Вот тая была вялікая школа, якая, на жаль, в 15 стагоддзі была цалкам знішчана, разбурана і выгнана. І ў Еўропу гэтыя кніжкі якраз вот перавезлі тыя нейкія рабіны альбо нейкія багатыя сем'і, якія смаглі нейкім чынам ацалець, вот, пазбегнуць гэтага агульнага татальнага знішчэння. І з сабой привезли гэтыя кніжкі. Адна з іх, да? І вот тут і напісана, што абедзве кнігі «Быцця» і «Зыходу», яны праілюстраваны такім чынам у гэтай кнізе. Больш таго, яны падпісаны ўсе. На жаль, такая якасць, што расчытаць гэта цяжка, ну і да таго ж напісана, хутчэй за ўсё, па-арамейску альбо на старажытнага габрэйскай мове. Добра, ідзем далей. І вот яшчэ адна, розныя крыніцы, розную якасць даюць самой. Вот гэта, наколькі я разумею, ўжо непасрэдна не копія, а сапраўдны арыгінал. Гэта ўжо фотаздымкі зробленыя, ці ксерокс нейкі, ну, ксерокс-скан нейкі, сканаванне менавіта з арыгіналу. І з левага боку якраз кніга «Быцця», тое, што Адамава і Евіна жыццё, з анёламі разам і з Богам. І з правага боку гэта ўжо вот той самы, што я вам казаў, да, Вавілон і Егіпет унізе. Вот левая частка таксама, ну так вот под вуглом знята. Гэта ўжо, наколькі я разумею, зноў жа копія. І кніга разварот такі гэтай кнігі. І што мы бачым з вами? Якраз, ну, сюжэты, все я не магу распавесці і здагадацца, але некаторыя з іх якраз вот нешта бачна. Вот унізе, напрыклад, сядзіць фараон, правы малюнак, да, і адзін фараон, і другі фараон, два фараона. Вот з правага боку гэта якраз Аарон, і правая старонка сама унізе, да, гэта якраз Аарон і Майсей прыйшлі да фараона і сказаць яму, што «Адпусці, сволач, наш народ». І трошку пазней мы яшчэ пагаворым, там ёсць асобна гэта карцінка ягоная, да. Ну і з левага боку, я не ведаю, магчыма нейкае это будаўніцтва, вот у версіі злева гэта будаўніцтва той самай Вавілонскай вежы, але нешта, ну, цяжка зразумець. Гэта, канешне, трэба чытаць саму агаду, што там напісана менавіта ў гэтай кнізе самой. Унізе чамусьці ўзнікі рыбы, там Чырвонае мора, хутчэй за ўсё, гэта, напэўна, вот перад тым, як перайсці мора, можа быць, гэты самы сюжэт. І, дарэчы, сам тэкст, я вам казаў, што асобна зроблены ілюстрацыі, асобна ідуць і асобна ідзе тэкст. Але тэкст таксама вельмі маляўнічы, гэта вялікая колькасць з тых іспана-хрысціянска-сярэднявечных і ранняга адраджэння, з тых арнаментаў, всялякіх там віньетак закручаных, і нейкіх там ініцыялаў, так званых буквіцы, у славянскай мове прынята казаць. Гэта ўсё мае вялікі сэнс, гэта сапраўды праца, вялікая праца. Больш таго, я казаў, што гэта і ювелірная праца, таму што тут прысутнічаюць каштоўныя металы, золата, якое вот упрыгожвае літары, і ўсё гэта яны маглі рабіць ужо ў той час, і яно, бачыце, захавалася вот амаль што 700 гадоў. Яно захавалася. Вельмі прыгожа, вельмі, канешне, дзякуй Богу, што нехта вот все ж таки захаваў гэту магчымасць нам бачыць гэтыя кнігі, арыгіналы. Больш таго, праз амаль 3 стагоддзі пасля таго, як рукапіс быў створаны, ён быў перавезены в Італію. Ну, это хутчэй пра тое, што я вам казаў, што калі вось эта барацьба пачалася, мараны, пачалі прымусовы
храшчэння ў Гішпаніі, вялікая колькасць загінула людзей і просто разрабавалі всю маёмасць абрэйскую, былі все выгнаны, хто жывы застаўся, то вот гэтыя кнігі пераехалі. І яна апынулася ў Італіі і трапіла ў хорошыя рукі, напэўна, да хорошага італьянскага, можа быць, рабіна, магчыма, іспанскага. І зноў жа было замоўлены ўжо пазней, уже ў 17 стагоддзі, уже позні рэнесанс, адраджэнне італьянскае, мастаком нейкім былі зроблены яшчэ 15 лістоў дадаткова у гэтай кнізе. Я не ведаю, ну, шчыра прызнаюся, пры ўсёй маёй мастацкай адукацыі, я ўсе кнігі не бачыў, таму сказаць, которые з іх італьянскія, якія каталонскія, мне цяжка, я не магу. Тое, што я бачу, яны все зроблены прыблізна адной рукой, мне падаецца. Вот. Магчыма, вось гэтае тое, што вы зараз бачыце, магчыма, вось гэта. Ну, наўрад ці, таму што стыль абсалютна адзін ад тых напісання тэкстаў унізе, і вінетачкі невялікія ў кутах. Гэта вельмі падобна тое, што адной рукой это зроблена. Альбо двумя мастакамі. Адзін быў ювелір, другі быў непасрэдна мастак. Ідзем далей. Ну вот яшчэ, бачыце, адзін разварот старонак, такія гербы, вось. Гэта, ну, ввогуле вся культура сярэднявечча, адраджэння, гэта, безумоўна, вось тыя людзі арыстакратычных сямей і надавалі вялікую, па-першае, яны фінансавалі часам, вельмі часта, не часам, да кнігавыдавецтва, але гэта рукапісныя кнігі, тым больш яны больш каштоўныя і патрабавалі вялікіх, канешне, фінансавых укладаў. І вот, напэўна, гэтыя іхныя гербы, яны прысутнічалі ў гэтых кнігах. Трэба ўжо разбірацца падрабязней, да. Улічваюць тое, што тут певень, магчыма, француз фінансаваў, да. Але тут ёсць і лейб, напэўна, можа быць спалучэнне нейкае рода Егуды і француза, не ведаю. Цікава, што вот больш таго, ілюстрацыі ўсё ж такі прысутнічаюць самімі тэксты. Вот тое, што вы бачыце, справа гэта марор, в сучасным іврыце, это кажется, тая самая горкая рэчыва, зелень нейкая. А ў самым версе напісана на іврыце морар, да, ну, марор на сучасным. Дарэчы, калі это сефардская, то ўсё ж такі трэба чытаць бліжэй да сучаснага іврыта. Націск на апошні склад. Яшчэ адзін разварот. Ідзем далей. Ну і вот такія, бачыце, тое, што я вам казаў. Сказаць, што ілюстрацыя асобная, кніга асобна немагчыма. Гэта все адно блок такі зроблены, кампазіцыйна зроблены твор мастацкі. Сапраўды гэта была школа, гэта не унікальны, не асобнікі, якія вот 1, 2, 3, 5 для самых багатых людзей. Напэўна, это была школа. На жаль, вось тыя падзеі, якіх я вам кажу, яны не дазволілі захавацца вялікай колькасці гэтых кніг і вялікай колькасці, вельмі шмат бібліятэк. Папера гарыць у першую чаргу, а гэта не папера, гэта скура, гэта каштоўны матэрыял. І, безумоўна, вот, на жаль, канешне, што маем, такая не вельмі прыгожая фраза цяпер, што маем, тое маем. На самой справе. Ну, дзякуй Богу, ўсё ж такі трэба, да, маліцца. І вот цікава, з левага боку старонка, паглядзіце, да, і да, ну, абсалютна вот такія нейкія птушкі дзіўныя, усходнія і не характэрныя, канешне, для абрэйскага мастацтва. Ну, напэўна, это, я ж кажу, нейкі ўхіл, нейкі запазычання блізкіх народаў, якімі разам жылі і супрацоўнічалі абрэі. Яшчэ адна старонка. Просто паглядзім. Вялікая колькасць колераў, больш таго, уявіце сабе, што гэта на сколе зроблены 700 гадоў назад, і якая якасць захавання гэтых колераў, і гэта не сціраецца, і больш таго, тыя кнігі ж чыталіся, і яны карысталіся імі, хоць раз у год, але тым не менш. Розныя праявы, да. Арнаментыка пераплецена абавязкова. Вся орнаментика пераплецена з літарамі, дарэчы. Это вельмі характэрна. Я хачу вам некалі лекцыю пачытаць менавіта пра тое, што як вот літары пераўтвараліся ў малюнкі і малюнкі пераўтвараліся ў літары. Гэта вельмі характэрная такая каліграфія іудаізму. І вот цікавы вельмі сюжэт, таксама гэта
большая частка тут гісторыя Майсея. І вот справа ўнізе левы малюнак бачыце, гэта якраз калі фараон загадаў бацькам Майсея, каб яны яго пазбавіліся яго, вот, скінулі яго в воду і в карзінку пасадзілі. Ведаеце гісторію, што там, да, вот тая самая жонка фараона выловила эту корзинку этого фараона, и, вернее, не фараона, а Моисея, пробачьте, выловила его и стала его годовать. Больше того, и мать, родная мать самого Моисея, ей надарилась стать ось той кормилицей и как раз самого сына своего годовать. Такий цуд отбылся. А з левого боку бачите, вот як верхний малюнок, то сядзіць тая сама фараонша, а три дзяўчыны аголеныя, цалкам аголеныя. Вот тады гэта, бачите, вот тыя часы у 14 стагоддзі не лічылася, гэта неяк зусім па-іншаму ставіліся да аголенага цела. І яны ловяць вот того маленькую вот ляльку такую з правага боку, яна дзяўчына трымае ў руцэ. Гэта той самы Майсей, маленькі Майсей, якога выловілі, выгадавалі, які стаў вот асноўным, як бы выратаў весь народ, стаў прарокам габрэйскім, вялікім габрэйскім прарокам. Ну там будуць яшчэ карцінкі, паглядзім больш дэтальна, больш. Вот з правага боку тая самая гісторыя, што я вам распавядаю. Тут уже добра видно, як яны трымаюць эту ляльку закутаную, запеленатую. А з левага боку бацька, вот мусіць яго, нават няма карзіны. В сюжэтах же все ж таки, ці можа ён неяк так руками трымае, закрывае гэты кошык, у якім сядзіць Майсей, і якім ён паплыве. І вот фараон, бачыце, паказвае пальцам, да, што трэба рабіць. Загадвае. Гэта ўжо пераход праз Чырвонае мора. Вот з левага боку карцінка абрэі, які ўжо перашлі, яны выратаваліся. А тыя самыя, да, егіпцяне плаваюць з коньмі разам з усімі сваімі прычындаламі вайсковымі, со зброяй тонуць. А з правага боку яны яшчэ вот падыходзяць да мора, толькі падышлі, вот бачыце, тут уже яны паплылі. Я вам казаў, што трэба глядзець справа налево, па-габрэйску, конечно ж. Малюнкі размяркоўваюцца. І вот яшчэ цікавая, дарэчы, карцінка, ніжняя частка, чым тое, што гэта натуральна Пэйсах. Гэта вот з левага боку якраз тое самае ахвярапрынашэнне, калі ў храм прыносілася ахвяра той самай, таго самая барашка. І якраз працэс вот знізу яны рэжуць, справа якраз ідзе уже свежаванне гэтай тушы, і а злева уже само непасрэдна, там пячатка стаіць, таму што гэта все аўтарскія правы, цяжка разглядзець, што ў яго руках. А справа карцінка яшчэ цікавейшая для нас, тое, што якраз вот тое кашыраванне ўсёй хаты, чысціня, вымыванне, вот якраз бачыце, тут жанчына мые, нават столю мые, да. Гэта якраз перад пасхавы перыяд, і ўнізе дзяўчына венікам нешта мяце, там нешта мыюць, збіраюць всі крошкі, всё хату вычышчаюць перад Пэйсахам. Арэйным Пэйсах, чыстенькім, кошерным Пэйсах. І вот яшчэ я вам пакажу такую зробленыя, да, ініцыялы, буквіцы, габрэйскія літары, і у іх кожнае завяршэнне, не ведаю, вам ці добра бачна, у каго на кампутары на вялікім экране добра бачна. Кожная літара канчаецца такімі галовамі, зноў на нейкія таўры, там нейкія тут і чалавечыя галоўкі радзей, але вельмі шмат розных жывёл, нейкія мішкі, зайчыкі, воўкі, не ведаю хто яшчэ, але проста нейкія, да, міфічныя асобы. Все вот завяршэнні ўсіх літар яны якраз жывёльныя маюць, анімалістычны сюжэт. І яшчэ одна сторонка. Ну вот бачите, тут, напрыклад, з правага боку абсалютна вот уже такі арабскі ўзор. Ну тое, што для Гішпаніі вот, тых часоў, сярэднявечнай Гішпаніі, это было абсалютнай нормай. Дарэчы, вельмі шмат захавалася архітэктуры, хто бывае ў Гішпаніі ці быў.
ці можа дзеці, ну просто фотаздымкі зараз магчымасць паглядзець у інтэрнэце, гэта вельмі шмат. І, канешне ж, яны вучыліся адзін на аднаго, і габрэі прынеслі яшчэ з старажытнія габрэі перанеслі яшчэ разам з рымлянамі, калі ішлі ў Еўропу, калі былі выгнаныя са святой зямлі, яны неслі рамёствы, все гэта майстэрства самае найлепшае, і працу з камнем, працу з металам, працу ведалі, як рабіць паперу, ведалі, як апрацоўваць скуры менавіта для паперы, выкарыстоўваць якасці паперы, якасці торы. Все гэта відно. Шэдэўр, абсалютны мастацкі шэдэўр. Дзякуй Богу, што гэта захавалася. Вось гэта цікавая таксама гісторыя, ці Мір'ям, тая самая Мір'ям, якая, дарэчы, менавіта ёй габрэі ў пустыні мелі ваду, таму што яна валодала такой, яна была нейкая чараўніца, яна была прадказальніца, магла бачыць лёс і тое, што здарыцца. Менавіта яна таксама падбухторвала сваіх братоў Аарона і Маісея, што трэба ісці да фараона і сказаць яму, што каб ён адпусціў, і яна забяспечвала, яна не была магла валодаць такой моцаю, што ў любым месцы той пустыні яна магла зрабіць такую студню, крыніцу, якая давала воду гэтым людзям, і яны засталіся жывыя. І калі перайшлі яшчэ раней до пустыні, калі толькі перайшлі это Чырвонае мора, яны і бачылі, што все егіпцяне затанулі, там загінулі, і у іх поўная бяспека, небяспека мінавала, і яны пачалі танчыць. Якраз Мір'ям, тая самая Мір'ям, яна якраз адна з галоўных гераінь, якая танчыць. У версіі з правага боку, верхні малюнак, яна такой бубен трымае ў руцэ. Гэта вельмі сціплыя такія танцы на той час. Гэта так адбывалася, да. Больш таго, яна, калі памятаеце добра Тору, то яна сварылася з Маісеем, да, вельмі незадаволена была, што ён ажаніўся на эфіопцы, і гэта такі скандал быў, і больш там пастрадала, да, Бог нават яе пакараў, да, праказаю, цэлы тыдзень, ці колькі яна нешта хварэла, пасля неяк дамовіліся. Вот яшчэ раз уже крупнейшым планам з правага боку той самы сюжэт, тое, што я вам распавёў толькі што пра Мір'ям, а злева тое самае, я яшчэ таксама крупны знайшоў малюнак, дзе якраз кашыруюць, чысцяць, мыюць сваю хату перад Пэсахам. Добра, мои даражэнькія, так, глянем, колькі у нас часу. О, уже все, да, я выбраўся. О, Марк Захарыч Шагал. Гэта той самы танец, зусім па-іншаму танчыць. Бачыце, як весела і як добра. Уже лесвіцу Якуба не будзем чытаць, таму што час выйшаў. Даруйце мне, як заўжды. І пра гэта можна наступным разам пагаворым. Давайте мы дойдзем з вами до нашай песні, до зыходу. І тое, што я вам абяцаў якраз, тое, што вы пачулі перад самым пачаткам. Год назад мы яе спявалі, але маю за честь для вас яе распаспяваць. Два слова скажу, добра? Тое, што усе тут 13 у песні, што вы чулі, там было 5 ці 6 толькі ўсяго куплетаў, тут 13. 13 гэта шчаслівая лічба у габрэйстве. Чаму? Таму што якраз бар-міцва, тое ініцыяцыя кожнай асобы мужчынскага роду, яна робіцца менавіта ў 13 гадоў. І ў адрозненні ад тое, што ў нашых забабонаў 13 лічба нешчаслівая. Якраз самая шчаслівая. І што тут адбываецца? Знізу давайте паглядзім. Першую чаргу гэта год, 1 гэта Бог, 2 гэта менавіта скрыжалі, 3 гэта прайцы, 4 гэта якраз пра маці, ідуць да 5 гэта 5 кніг Хумыша, гэта тая самая Тора, 5 кніг, да, Мішнаёс это 6, Мішнаёс это 6 кніг Мішны. Мішна гэта, Талмуд, гэта частка Талмуда Мішна. 7 Зібетер Токі, Шабас, субота, канешне, 7 святы дзень, да, 8 гэта якраз Бріс Мілі, на 8 дзень робяць абразанне. І Найн Хадошым Трок, звычайна жанчына носіць дзіця пад сэрцам 9 месяцаў. 10 гэта якраз асэры згадзіваць, гэта тыя самыя скрыжалі, 10 запаветаў боскіх. Не забі, не крадзі, гэтак далей. Все ведаеце, да? Элф гэта 11, Штерн гэта зоркі, якія прывізіліся таму самому Іосіфу.
І от який сон гэты распавёў братам, і пачалася вся гэта яго трагічная гісторыя, якая шчасліва закончылася. І цвэлф, гэта цвэлф якраз тыя самыя колена, Игудовы колена, 12 израильских колен, и 13 драйцен из бармицвы. Починається, як і завжди. Муасапру, муадабру, ойсхо, ям дадарія, веркен зоган, веркен реден, возде ейс батайт. Муасапру, муадабру, ойсхо, гэта якраз вот тое самое, что веркен зоган, веркен реден. Хто може сказати, хто може розповісти, перекладається. Гэта, ну, напевно, вот арамейская мова сапраўдная. І я хотел, каб вы разом спявали гэта. Муасапру, муадабру, ойсхо, ям тадария, веркен зоган, веркен реден, воздеенс батайт. Внизу нейнер из гот, он гот из эйнер, он вайтер кейнер. И по чарзе пошли снизу. Муасапру, муазабру, ойсхо, ям тадария, веркен зоган, веркен реден, воздецвей батайт. Zwei zinnen de luches, und einer ist doch Gott, und Gott ist einer, und weiter keiner. Muasapro, muadabro, oischo, jam tadarija, kerken zogen, werken reden, was die drei Bateit, und drei zinnen de oves, und zwei zinnen de luches, und einer ist doch Gott, und Gott ist einer, und weiter keiner. Hey, muasapro, muadabro, oischo, jam tadarija, werken zogen, werken reden, was die vier Bateit. Vier zinnen die morgens, und drei zinnen die oves, und zwei zinnen die luches, und einer ist doch Gott, und Gott ist einer, und weiter keiner. Hey, muasapro, muadabro, oischo, jam tadarija, werken zogen, werken reden, was die vier Bateit, und vier zinnen die chomoshem, und vier zinnen die morgens, und drei zinnen die oves, und zwei zinnen die luches, und einer ist doch Gott, und Gott ist einer, und weiter keiner. Muasapro, muadabro, oischo, jam tadarija, werken zogen, werken reden, was die sechs Bateit, und sechs zinnen die Mishnayes, und vier zinnen die chomoshem, und vier zinnen die morgens, und drei zinnen die oves, und zwei zinnen die luches, und einer ist doch Gott, und Gott ist einer, und weiter keiner. Muasapro, muadabro, oischo, jam tadarija, werken zogen, werken reden, was die sieben Bateit, und der siebente Tag ist Shabbos, und sechs zinnen die Mishnayes, und vier zinnen die chomoshem, und vier zinnen die morgens, und drei zinnen die oves, zwei zinnen die luches, und einer ist doch Gott, und Gott ist einer, und weiter keiner. Hey, muasapro, muadabro, oischo, jam tadarija, werken zogen, werken, was die acht Bateit, und der achte Tag ist Mili, und der siebte Tag ist Shabbos, und sechs zinnen die Mishnayes, und vier zinnen die chomoshem, und vier zinnen die morgens, und drei zinnen die oves, und zwei zinnen die luches, und einer ist doch Gott, und Gott ist einer, und weiter keiner. Hey, muasapro, muadabro, oischo, jam tadarija, werken zogen, werken reden, was die nein Bateit, und ein Chadoshim trocknen, und der achte Tag ist Mile, und der siebte Tag ist Shabbos, und sechs zinnen die Mishnayes, und vier zinnen die chomoshem, und vier zinnen die morgens, und drei zinnen die oves, und zwei zinnen die luches, und einer ist doch Gott, und Gott ist einer, und weiter keiner. Hey, muasapro, muadabro, oischo, jam tadarija, werken zogen, werken reden, was die 10 Bateit, und 10 zinnen die Aseres Gadibris, und ein Chadoshim trocknen, der achte Tag ist Mile, und der siebte Tag ist Shabbos, und sechs zinnen die Mishnayes, und vier zinnen die chomoshem, und vier zinnen die morgens, und drei zinnen die oves, und zwei zinnen die luches, und einer ist doch Gott, und Gott ist einer, und weiter keiner. Hey, muasapro, muadabro, oischo, und tadarija, werken zogen, werken reden, was die 12 Bateit, und 12 zinnen die Schwotim, und 11 zinnen die Stern, und 10 zinnen die Aseres Gadibus, und ein Chadoshim trocknen, und der achte Tag ist Mil, und der siebte Tag ist Shabbos, und 6 zinnen die Mishnayes, und 4 zinnen die Chomoshem, und 4 zinnen die morgens, und 3 zinnen die oves, und 2 zinnen die luches, und einer ist doch Gott, und Gott ist einer.
und weiter keiner. Hey, mua sabro, mua dabro, oisko, jam tadaria, wer kann sorgen, wer kann reden, wo's de 13 bateit, 13 ist Bar Mitzvah und 12 sind die Schwotim und 11 sind die Stellen und 10 sind die Aseres Hadibus und 9 Chadoshim Trockmen, der 8. Tag ist Mili und der 7. Tag ist Shabbos und 6 sind die Mishnayos und 4 sind die Humosh und 4 sind die Mois und 3 sind die Os und 2 sind die Luchas. Und einer ist doch Gott und Gott ist einer und weiter keiner. Hey! Апошнее слово, да. Глядзі, вось ежа, што бацькі нашы ели ў Егіпце, кожны галодны хай прыйдзе, спазнае ад яе. Кожны, хто засмучаецца, хай прыйдзе і ўзрадуецца з намі на Пэсах. Гэты год святкуем мы Пэсах тут, але ў наступным годзе будзем святкаваць яго зямлі Ізраіля. Гэты год святкуем мы як рабы, але ў наступным годзе будзем святкаваць як сыны свабоды. Гэта словы загады. Шчыра ўсім дзякую, шэйным данк, зайт мергезун, штаркун, мацлех.